Як бы ты сфармуляваў розніцу паміж беларусамі і расейцамі? Слухай, сітуацыя ў тым, што калі ты адчуваеш свае межы, гэта вучыць цябе паважаць, улічваць як мінімум іншых людзей. Я лічу, што у беларусаў ёсць развіты soft skills. Праз тое, што мы разумеем, вось у нас тут украінцы, ну, не тут, я не там, дзесьці там. Тут у нас украінцы, тут у нас тут літоўцы, тут рускія, давайте дамаўляцца. Неяк так. Гэта вельмі важная рэч, што, ну, то бок беларускі мозг не можа нарадзіць гэту сентэнцыю пуцінскую: «Зачем нам этот мир без России?» У гэтым вось асноўная розніца, простое. Плюс, мне падаецца, ведаеш, калі мы ўжо сталі рабіць Расею, я вельмі ўдзячны камандзе праз тое, што ёсць людзі сапраўды суперсвядомыя, адукаваны, што увесь час мне даюць гэты прыклад, што руская сказка — гэта ляжаў на печы там, я не ведаю, мабыць, я таксама утрырую, але ляжаў чалавек на пячы 33 гады, пасля нешта лясь і пашоў там, суперменам стаў, умоўна кажучы, ці там выпала гэтая шчука там, ці хто, да, і я зраблю там свае жаданні. Ну, беларускі наратыў — гэта праца, гэта вынік сваёй працы, адказнасць за тое, што ў цябе ёсць. І гэта вельмі важны момант. То бок такой халявы, як у рускіх у там эпасе, як мне падаецца, у нас няма. Плюс яшчэ, мне падаецца, вось гэта руская хтонь. Ось, сапраўды гэта такое адчуванне, я не ведаю нават, як яго синонімізировать, синонімізаваць, ці то саспенс, ці то просто дэпрэсія, ці то нешта. Мне падаецца, што ў нашым выпадку, што ўсё роўна ёсць нейкі пазітыў, то бок мы не насалоджваемся гэтым станам гэтай хтоні, што ну вось все херово, ну мы будзем неяк паэтизировать вось гэта ўсё. У нас такога няма, у нас ёсць все ж таки нейкае сонца, якое загляне ў ваконца, і нейкая надзея напрыканцы вось гэтага шляху. Ну, сістэмна для мяне вось гэта тры такіх рэчы.